Вітаю! Сёння мы пагаворым пра вельмі звыклыя для нас рэчы – час і ўмову. Гэта ж магутныя інструменты, якія мы выкарыстоўваем у мове кожны дзень, часам нават і не задумваючыся. Дык вось, давайце разбярэмся, як менавіта яны працуюць у складаных сказах. Паверце, пасля нашага разбору вы будзеце бачыць гэтыя канструкцыі літаральна паўсюль. Мы навучымся іх лёгка знаходзіць, адрозніваць і, вядома ж, правільна будаваць. Ну што ж, вось наш маршрут на сёння. Спачатку пагрузімся ў тэорыю пра даданае часу, а потым адразу ж замацуем усё на практыцы. Затым тое ж самае зробім з даданымі ўмовы. Усё вельмі лагічна і паслядоўна. Гатовыя? Тады пачынаем. Итак, першы пункт нашага плана. Дык што ж гэта такое, гэтыя даданыя часткі часу? Насамрэч, усё вельмі проста. Уявіце сабе, што галоўная частка сказа – гэта загаловак навіны. Адбылася падзея. А даданая частка часу – гэта такое удакладненне, якое адказвае на пытанне, а калі менавіта яна адбылася. Па сутнасці, гэта проста вельмі падрабязная, разгорнутая акалічнасць часу. А як іх распазнаць? Ну, тут ёсць два надзейныя спосабы. Па-першае, заўсёды можна паставіць пытанне, звязанае з часам. Калі, як доўга, да якога часу. Па-другое, звярніце ўвагу на спецыфічныя злучнікі, такія словы-маркеры. Калі, як, пакуль, пасля таго, як і гэтак далей. Яны працуюць як сігналы. А цяпер вельмі важны момант. Даданая частка, ведаеце, яна як спадарожнік, не можа існаваць сама па сабе. Яна заўсёды круціцца вакол нейкага слова ў галоўнай частцы. Часцей за ўсё яе прыцягае дзеяслоў-выказнік, то бок асноўное дзеянне. Але часам у галоўнай частцы ўжо ёсць такі маячок, слова «тады», «заўсёды» або «датуль». І даданая частка проста падрабязна расшыфроўвае, што ж гэта за «тады» ці «заўсёды». Каб было зразумелай, давайце паглядзім на канкрэтны прыклад з твора Янкі Маўра. Так, глядзім. Галоўная частка тут. Так спрачаліся яны. Што мы робім? Знаходзім выказнік «спрачаліся». І ад яго задаем пытанне. Спрачаліся да якога часу? І адказам будзе ўся даданая частка, пакуль не прайшло першае ўражанне ад няшчасця. Бачыце, як усё проста? Графічна гэта выглядае як схема. Галоўная частка ў квадратных дужках, а даданая ў круглых. А ось вам другі прыклад. Ён крыху іншы. Тут у галоўнай частцы ўжо ёсць тое самае слова «маячок», акалічнасць «тады». Яно нібы само просіць, растлумачце, калі менавіта тады. І вось пытанне мы ставім менавіта ад гэтай падказкі. Не давала спакою тады, а калі ж менавіта? Калі ён выйшаў з маленькага стандартнага вакзала. Даданая частка раскрывае, канкрэтызуе сэнс слова «тады». І схема, як бачыце, крыху змяняецца, каб паказаць гэтую цесную связь. Ну што, з тэорыяй, здаецца, разабраліся. Але, як кажуць, лепш адзін раз убачыць, чым 100 разоў пачуць. Таму давайце папрактыкуемся на рэальных жывых сказах з практыкавання 127. Вось перад намі першая пара сказаў. У першым галоўная частка здарылася гэта неспадзявана. У другім святам быў дзень. Паспрабуйце зараз самі ў думках паставіць пытанне да другой часці сказа. Ну што, правяраем? У першым сказе всё класічна. Здарылася. Калі? Калі з памяці пачалі сплываць малюнкі. Гэта чысты час. А вось чацвёрты сказ з такім, ведаеце, невялічкім сюрпрызам. Глядзіце, тут можна спытаць «дзень, які?» І тады гэта будзе даданае азначальнае. Але ж можна і па-іншаму. Святам быў «калі?» І гэта ўжо час. Вось такі цікавы моўны выпадак, дзе значэнні пераплятаюцца. Ідём далей. Наступная пара сказаў. Тут давайце асаблівую увагу звернем на злучнікі і тыя словы ў галоўнай частцы, да якіх далучаюцца даданыя. У трэцім сказе злучнік як толькі прама крычыць про імгненнасць дзеяння. Агортваюць «калі», як толькі я кранаюся падушкі. А ў пятым сказе мы бачым уже знаёмую нам карціну са словазлучэннем «маячком» у той час. Пытанне ставім ад яго. Здарылася ў той час, калі людзі ваявалі з лукамі. І вось апошні сказ з гэтага задання.
Дарэчы, калі вы паралельна глядзіце ў падручнік, то маглі заўважыць, што мы прапусцілі другі сказ. Гэта не выпадкова. Там даданае азначальнае, а гэта крыху іншая гісторыя. Мы ж сёння сканцэнтраваны менавіта на часе і ўмове. А вось тут цікавы момант. Паглядзіце, даданая частка стаіць наперадзе галоўнай. Гэта як уверцюра перад операй. Але логіка тая ж. Мы все роўна ставім пытанні ад галоўнай часткі. Святло згасла? Калі? Адказ амаль адразу пасля таго, як дзверы з замачахай зачыніліся. Такі парадак часта выкарыстоўваецца, каб спачатку стварыць часовую рамку, а потым павядоміць пра саму падзею. Выдатна. З часавымі лабірынтамі, здаецца, разабраліся. Цяпер пераходзім до другой часткі нашага разбору – да даных умовы. Тут усё круціцца вакол слова «умова». Гэтыя даданыя часткі не пра тое, калі нешта адбылося, а пра тое, пры якіх абставінах гэта можа адбыцца. Гэта такая логіка «калі, то». Яны ствараюць пэўны сцэнарый. Калі умова X выконваецца, то адбываецца дзеянне Y. Як іх пазнаць? Ну, тут усё яшчэ прасцей. Па-першае, у нас ёсць адно адзінае жалезнае пытанне – пры якой умове? Па-другое, свой камплект злучнікаў. Калі, як, каб, раз. І што важна, гэтая даданая частка звычайна адносіцца не да аднаго слова, а да ўсёй галоўнай часткі цалком. Вось вам класічны прыклад. Адразу звярніце ўвагу на вось гэтыя «быў бы» і злучнік «калі бы». Яны нібы ствараюць такі свет фантазіі, умоўнасці, правда? Давайце разберем яго. Ад галоўнай часткі мы задаем нашае ключавое пытанне. Сергейка быў бы выдатнікам, пры якой умове? Ну і адказ відавочны. Калі б людзі не прыдумалі на яго галаву граматікі. Схема вонкава падобная да даданай часу, але ўнутры зусім іншая логіка. А зараз, як кажуць, момант істыны. Тэорію мы ведаем. А ці зможам на практыцы адразніць гэтыя два тыпы даданых? Практыкаванні 128 і 129 нам у гэтым дапамогуць. Так, перад тым, як мы пачнём, давайце яшчэ раз зафіксуем галоўнае. Усё, абсалютна ўсё, вырашае пытанне, якое мы ставім ад галоўнай часткі. Калі гэта пытанне «калі», перад намі даданая часу. Калі пры якой умове, то умовы. А злучнік «калі», памятаем, ён такі хітрун, ён можа працаваць і там, і там. Таму верім толькі кантэксту і правільна пастаўленаму пытанню. Добра, глядзім, што ў нас атрымалася ў практыкаванні 128, дзе трэба было размеркаваць сказы і, вядома, расставіць коскі. Вось, напрыклад, другі сказ. Прачнецца здаровай, пры якой умове, калі знойдзе схованку. Гэта чыстая умова. У шостым тое ж самае. Пакарыстаўся б, пры якой умове, калі б быў мастаком. А вось у астатніх сказах, першым, трэцім, чацвёртым і пятым, мы лёгка ставім пытанне «калі», што дакладна ўказвае на час. І не забываемся пра коскі, якія аддзяляюць даданую частку ад галоўнай. Наступнае заданне ўжо больш творчае. У нас ёсць невялікі тэкст пра кемлівых варон, і наша задача пабыць трошкі рэдактарамі, зрабіць з некаторых простых сказах складаназалежныя з даданымі умовы. Падручнік дае нам выдатны ўзор. Глядзіце, две асобныя думкі, пытанне і адказ, зліваюцца ў адну прыгожую канструкцыю «калі, то». Замест двух кароткіх фраз мы атрымліваем адну лагічную умову і яе вынік. І вось як мы можам перабудаваць астатнія сказы. Замест кароткіх «няма чым перакусіць», а «смяцевы кантэйнер». Мы кажам больш элегантна. Калі няма чым перакусіць, можна выкарыстаць смяцевы кантэйнер. А замест «прыціснулі маразы», дык ёсць шатрубы, робім прыгожы сказ. Калі прыціснулі маразы, то ёсць трубы цеплатрас. Мы зрабілі мову больш плавнай і лагічнай. Так, рухаемся далей і павышаем уровень складанасці. Цяпер мы будзем займацца, можна сказаць, граматычнай алхіміяй. У практыкаванні 130 нам трэба будзе пераўтварыць адну канструкцыю, адасобленую акалічнасць, у зусім іншую, паўнавартоўную даданую частку. Паглядзіце на ўзор. Дзеепрыслоўны зварот «гледзячы на» – гэта, ведаеце, як згорнуты архіў, вельмі кампактна. А мы яго зараз
разархівуем у паўнавартосную даданую частку, дадаўшы дзейнік і выказнік. Калі Соня глядзела. Структура змянілася, але сэнс часу застаўся. І вось што ў нас атрымалася. Убачыўшы сонца, лёгка ператвараецца ў «калі клёнікі убачылі сонца». Простое «атрымаўшы атэстат» разгарнулася ў «пасля таго, як Шурка атрымала атэстат». І, пад'ехаўшы да школы, стала «калі Лабановіць пад'ехаў да школы». У кожным выпадку мы з кароткай замалёўкі стварылі паўнавартасную даданую частку. І напрыканцы, як кажуць на дэсерт, звернемся да народнай мудрасці. Практикаванне 131 – гэта цэлы зборнік народных прыкмет пра надвор'е. А наша задача – надаць ім такую, відаеце, класічную граматычную форму, пераўтварыўшы ў складаназалежныя сказы з даданымі умовы. Узор нам выразна паказвае прынцып. У жывой народнай мове часта няма злучнікаў, а замест іх стаіць працяжнік, які паказвае на адносіны умовы і выніку. А мы зробім гэтую сувязь яшчэ больш відавоўчнай з дапамогай злучніка «калі». І вось як цяпер гучыць векавая народная мудрасць. Кожная прыкмета – гэта выразная умова. Калі чырвоны золак пры захадзе сонца, надвор'е пагоршыцца. Калі вясёлка пасля даждзю знікае хутка, можна чакаць яснага надвор'я. Ва ўсіх гэтых выпадках працуе логіка умовы, бо яны адказваюць на пытанне, пры якой умове. Ну што ж, давайте падведзём вынікі. Мы даведаліся пра два важныя тыпы дадатных акалічнасных. Даданыя часу адказваюць на пытанне «калі». Даданыя умовы адказваюць на пытанне «пры якой умове». Галоўнае, што мы вынеслі, наш асноўны памочнік у іх размежаванні – гэта правільна пастаўлянае пытанне ад галоўнай часткі, асабліва, калі сустракаецца злучнік «калі». І на завяршэнне такое невялічкае заданне для самых цікавых. Калі будзеце чытаць кнігу ці глядзець фільм, паспрабуйце звярнуць увагу, як аўтары гуляюць з гэтымі канструкцыямі, як яны ствараюць напружэнне ці раскрываюць характар персанажа. Гэта вельмі цікавае назіранне, якое паказвае, што граматыка – гэта не проста правілы, гэта сапраўдная магія. Дзякуй за ўвагу і да новых сустрэч!